Василь Філіпенко з успаміну аб яго вёсцы Трасцінец, што на Лоўшчыне Гомельскай вобласці. Або лёгкая гісторыя. Часто успамінаюцца некаторыя моманты з вясковага жыцця, таму вырашыў запісаць, як лёгкі і вясёлы гэты ўспамін. У вёсцы жыць не так ужо і проста, бо сваіх законаў і рознага усялякага, ад чаго табе або весела ці балюча, вельмі і вельмі многа. Так ёсць, але зараз вясёлая. Жыве на радзіме добры мой сябра і зямляк аднавясковец, які вельмі добра ўжо ў тыя часы зразумеў гэты пульс вясковы і часта карыстаўся тымі ведамі і гумарам. Рабіў гэта ён імгненна і артыстычна. Аднойчы ішоў ён па вуліцы з сябрамі па нейкіх справах. Наперадзе, як часта бывала раней, каля нейкай хаты на лаўцы сядзела шмат жанчын, якія ў чаканні, мабыць, кароў з пашы, як закон, збіраліся разам, каб распавесці і паслухаць. Прымоўклі, калі хлопцы параўняліся з імі. Хлопцы: «Здрасце!» Жанчыны: «Здароў, хлопчыкі!» І толькі адышлі тыя хлопчыкі, як пачулі гучны голас майго сябра: «Дык дзе вам той гарэлкі набяруся?» І гэта ж ён знарок крыкнуў, каб тыя кабеты пачулі. Ён ведаў, што будзе далей. Разнеслася, і некалькі дзён па вёсцы насілася сярод аматараў паляскаць языкамі. Хватаеце яго за грудзі і гарэлку трэбуеце яго. Ета ж надо, ета ж трэба. І не адбіцца было ад тых анкаголікаў яму. От табе і друзя, от табе і таварышы. Ён ад іх, а яны ўжо неўмаяк на яго насядаюць. Кіно і немцы, як той казаў. Вёска нібы на час ажывала, і сябрам станавілася весела. А то яшчэ было, калі ехалі з сябрамі з Лоева дадому. Жанчын поўна з навакольных вёсак, навін таксама, і шум ад гаварыльні, і гамонкі ды ўспаміны. І тут, сярод гэтага ўсяго, па аўтобусу пазіку, голас сябра: «Не, дык чаго? Я вось летась купіў кабанчыкаў, дык вымахалі ладнымі. Яшчэ не адзін год такіх здаровых у мяне не было. Ну, дык і гадаваў жа, што не кажы, малачком, дзякуй кароўцы, ненаўрокам сказана, і камбікорма набраў, і мукі. Адно свінчо, парася, такое вырасла, што трэба хлеўчук разбіраць, каб вывесці яго, бо ў дзверы не пралазць». І гэтак далей і паўдарогі. А гэта вось гусей узяў 2 дзясяткі. А чаму і не? Вырастуць. Толькі працуй, не ляніся, дык і на стол, і ў кішэню, як той казаў. А як вы думалі? Працаваць патрэбна. Гэта ён усё сябрам сваім, якія ўмела яму паддаквалі і ківалі галовамі. А жанчыны тым часам між сабой: «Дык чый жа гэта хлапец такі дамавіты? Які ж ён малайчына, хазяін, зразу видно. Што тут скажаш? От якойся шчасце прываліць, калі такого хлопца сабе адхвацяць». І так да апошняга прыпынку. Апісаць можна шмат яшчэ гісторый, ды вось чамусь толькі гэтыя 2 прасіліся даўно ў дзённік. І галоўны герой аповеда пажадаў застацца невядомым. Мабыць, больш у гэтым жыцці мы з ім не сустрэнемся, ды памяць вось дапамагае не забыць і душу саграваць успамінамі. Няхай доля твая будзе шчаснай, паважаны мой сябра. 20.05.2025